Стендап по-беларуску. Што гэта? Жыццёвая пазіцыя, панты ці абсалютна нармальная сітуацыя. У Гомлі прайшоў першы беларускамоўны сольны выступ Яўгена Буракевіча, маладога гісторыка, які вырашыў стаць прафесійным гумарыстам. І прыйшоў да жанру стенд-ап, бо гэты жанр дазваляе ў найбольш лёгкай форме распавесці аўдыторыі уласныя жарты. Я яшчэ з часу школы гуляў у КВЗ шмат год, потым з'явіўся стендап, пачалі праводзіцца першыя ў краіне мерапрыемствы, адкрытыя мікрафоны, пачаў выступаць, мне вельмі падабалася гэта, як казаць, ты пішаш сам сабе, сам выступаеш, і гэта толькі твой поспех ці твой правал. Стендап – гумарыстычны жанр, які выглядае гэтак. Комік выходзіць на сцэну, бярэ ў рукі мікрафон і пачынае дзяліцца сваімі думкамі, назіраннямі і перажываннямі, робячы гэта ўсё ў гумарыстычнай форме. Гэта, зрэшты, вельмі папулярны і распаўсюджаны ў свеце жанр. Ёсць сотні комікаў, якія робяць свае сольныя канцэрты на розных мовах. У Гомлі ж упершыню стендап прагучаў па-беларуску. Праграму склалі найлепшыя жарты, некаторыя былі напісаныя адмыслова для гэтай сустрэчы, некаторыя былі перакладзеныя з расейскай мовы. А як кажа сам Яўген, ён спрабаваў дамагчыся таго, каб гэта не выглядала неяк шаблонна. Кшталту, калі па-беларуску, значыць толькі пра Беларусь. Аўдыторыя ж ацаніла артыста належным чынам, смеючыся амаль увесь час. У лістападзе Яўген Буракевіч плануе сольны выступ у Менску.